Як я полюбіў вас, так і вы любіце адзін аднаго. Па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, чамусьці сёння з усёй літургіі слова для мяне нейкімі, цяжка казаць важнымі, але нейкімі асаблівымі словамі сталіся першыя словы з сённяшняга ўрыўку Евангелія. Чамусьці яны неяк так маю увагу прыцягнулі, і я сапраўды неяк так зразумеў, што я ніколі над імі не задумываўся. Што гэта за словы? Калі Юда выйшаў з вячэрніка, Езус сказаў, прамова Езуса. Што гэта быў за момант на самой справе? Што адбылося? Юда выйшаў з апошняй вячэры у моманце, калі ён здрадзіў Хрыста. Калі ён ужо гэтае рашэнне не толькі прыняў, але пачаў рэалізаваць яго. І ці Христос ведаў пра гэта? Так, напэўна. І як Христос на гэта рэагуе? Ведаеце, вельмі цяжка пра гэта казаць, таму што калі ты вось так па-свойму, па-чалавечы уяўляеш нейкія такія жыццёвыя сітуацыі ці са свайго жыцця, ці з жыцця іншых людзей, сітуацыі нейкай здрады, і памятаеш, як людзі рэагуюць, як ты рэагаваў, то цяжка зразумець тыя словы, якія кажа Христос. Вось у моманце здрады Христос пачынае казаць пра тое, што Сын Чалавечы ў гэты момант праславіўся. Што слава Божая аб'яўляецца вось цяпер. Чамусьці я, прынамсі, так заўсёды неяк так глядзеў на гэта. Калі найбольш, мне здавалася, найбольш праявілася Божая слава? Калі Христос уваскрос, калі ўсё перамог. Вось мы ж святкуем урачыстасць Пасхі з мёртвых паўстання Хрыста. Перамога. Вось гэта сапраўднае свята, сапраўдная радасць. А Христос кажа, што цяпер, у моманце, калі Юда яго прадаў. Чаму так? Таму што вось у гэты момант аб'яўляецца глыбіня Божай любові. Не проста Божая слава не ў тым, што ён перамагае. Калі ўсе ягоныя ворагі пападалі, як тыя жаўнеры каля гроба, з якога Христос выйшаў, яны упалі і уцяклі. Але менавіта ў моманце, калі бачна рэакцыя Бога, рэакцыя Хрыста на здраду. Якая яго рэакцыя? Христос кажа, любіце адзін аднаго, аддавайце жыццё сваё за іншага. І ведаеце, чамусьці я разумею, што ў той момант Христос, я ў гэтым упэўнены, я ў гэта веру, Христос гатовы быў аддаць жыццё за Юду, каб яго уратаваць. Бо такая Божая любоў. Бог любіць, я заўсёды гэта паўтараю, не за штосьці, а не гледзячы ні на што. І ведаеце, сёння вось гэта неяк маю увагу прыцягвае, я гэта разумею, я пра гэта пробую гаварыць словамі, але я разумею, што я нават не ўяўляю гэтай глыбіні любові Бога да мяне і да кожнага з вас. Як Бог рэагуе на маю здраду? Бо гэта праўда, што неаднойчы Іудай з'яўляемся мы. Мы, якія выходзім ад Хрыста.
адыходзім ад яго. І вось радасць Евангелля, она тут трохі дзіўная, але ў чым яна? Што Бог не перастае цябе любіць. Гэта проста слова пакуль што. Это надо пережыць. Немагчыма пра гэта казаць тэарэтычна. І ведаеце, калі я на гэта гляжу, то я разумею, што я так не смогу, як Христос. Хаця мы, як хрысціяне, пакліканыя быць, наследаваць Хрыста, быць такімі, як Ён. І я разумею, што я не магу вам сказаць, што вот вы павінны так рабіць, як Христос. Вы павінны рэагаваць на здраду вось так. Любіць, прабачаць. Чаму я не магу так сказаць? Таму што гэтаму немагчыма заставіць. Ты можаш толькі зрабіць сам асабіста выбор гэты. Любіць аж настолькі. Ты либо умееш гэта рабіць, либо не. І змусіць да гэтага немагчыма. І ведаеце, мяне гэта вельмі моцна неяк уражвае. І уражвае таксама разуменне, што я так не умею. Хоць я ўсё сваё святарскае жыццё прапаведваю пра Божую любоў, она заўсёды ў мяне з'яўляецца ў пропаведзях. Хоць сам неяк там пробую гэта рабіць, я так не умею. Я не умею так любіць, як Бог. Я не ведаю, што бы я зрабіў з Юдай на месцы Хрыста. Мне дастаткова нейкіх невялікіх перашкодаў у жыцці. Не ведаю, калі хтосьці мяне падманвае, мяне проста эмоцыі уносят. Я разумею, што я не магу так. Калі я бачу нейкую несправядлівасць, калі эта несправядлівасць датычыцца мяне асабліва, то мне вельмі цяжка. Але Христос паказвае нам, дарагі браты і сёстры, што ёсць у жыцці вось гэтыя моманты, калі так аб'яўляецца любоў. Гераічна. Цяжка казаць пра гэтыя моманты, якія яны, і як яны будуць выглядаць у маім жыцці, у вашым жыцці. Гэта ведае Бог і вы, ну і я пра сваё жыццё. Але, напэўна, гэта такі момант, вось нешта падобнае, да, як, напрыклад, з мучанікамі з Росіцы. Ты маеш поўнае апраўданне. Табе ніхто слова не скажаць, калі б яны, вось, благаслаўлёны Юрый і Антоній, выехалі з Росіцы, бо іх адпускалі. А яны застаюцца, каб сябе саміх, сваё жыццё, сваё цела аддаць. Вось так, як Христос. Іуда выходзіць з вячэрніка, а ён ведае, што зараз яго арыштуюць, яго цела расцерзаюць і заб'юць. І Христос кажа: да, няхай так станецца. І гэта можа нас пужаць. І гэта можа, ведаеце, людзей, якія адкрываюць Бога, якія робяць першыя крокі ў веры, для іх гэта можа быць незразумелым і страшным. Это можа адпугіваць ад хрысціянства. Але парадаксальна, у гэтым праяўляецца агромная сіла і моц Бога. Вось у такой бязмежнай любові, страшнай любові. І, дарагі браты і сёстры, я пужаюсь гэтых слоў, калі іх сёння чую і чытаю. Але я ў захапленні ад таго, што мой Бог умеець так любіць. Я ведаю, што ён і мяне так любіць, і кожнага з вас. І у мяне гэта выклікае страх і захапленне. І я спадзяюся, што калі-небудзь, калі сапраўды на тое Божая воля, і я навучусь так любіць. І я змагу так вось, як Христос, зрабіць. Конечно, хацелось бы ўжо ў самым канцы жыцця, але хто ведае, каб вось
навучыцца аж настолькі любіць, каб не баяцца сваё жыццё аддаць іншаму чалавеку поўнасцю. Але няхай заканчэннем гэтага казання ўсё ж такі будзе радасць з таго, што Бог, Христос любіць кожнага з нас вось так, да смерці, да сваёй смерці. І няхай гэта пакіне ў нашым сэрцы не толькі радасць, але таксама і захапленне нашым Богам.